Признать виновным в половом сношении вопреки воле потерпевшей с применением насилия к женщине, изнасилования, заведомо несовершеннолетней, то есть совершение преступления при условии части 2 статьи 166 УК Республики Беларусь, и на основании данной статьи назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 7 лет. Его же признать виновным в умышленном противоправном лишении жизни другого человека, в убийстве, сопряженном с изнасилованием, то есть совершение преступления предусмотрено пунктом 7 части 2 статьи 139, и на основании данной статьи назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 22 года. По совокупности злочинстваў агульны тэрмін пазбаўлення волі 24 гады і 3 месяцы з адбыццём пакарання ў калоніі строгага рэжыму. Так, пакаранне знайшло свайго антыгероя. Тое, што ён лічыў беспакаранасцю, аказалася толькі адтэрміноўкай. 28 ліпеня 1999 года ў Баранавічах каля чыгункі знайшлі цела 14-гадовай дзяўчынкі. Акрамя біялагічнага матэрыялу ніякіх іншых слядоў і зачэпак злачынца не пакінуў. І калі б не развіццё магчымасцей судовай экспертызы і не далейшыя супрацьпраўныя паводзіны абвінавачанага, злачынства мела ўсе шансы застацца нераскрытым. Паставіць кропку ў справе ўдалося дзякуючы параўнанню ДНК біялагічнага матэрыялу з месца злачынства з ДНК тых, хто праходзіў па іншых справах. Мінулым летам 39-гадовага жыхара Баранавічаў затрымалі. На момант забойства школьніцы яму было 20 гадоў. Обвиняемый виновным себя признал частично. Он не отрицал, что смерть девушки наступила в результате его преступных действий, но настаивал, что причинил ножевое ранение по неосторожности и отрицал факт изнасилования. Тем не менее, благодаря проведенным следственным экспериментам, судебно-медицинским экспертизам, удалось опровергнуть его версию. Чарговы прыклад няўхільнасці пакарання. За абвінавачанага на карысць бацькі загінуўшай спагнана маральная шкода ў суме 30 000 рублёў. Амаль чвэрць стагоддзя мужчыне прыйдзецца правесці за кратамі. У законную сілу прыгавор пакуль не ўступіў і можа быць абскарджаны.